Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Сёння, 11 верасня, кампанія «Гавары праўду» прэзентавала план сваіх дзеянняў на наступны год. Дарэчы, нагадаю, што не выключена, што наступны 2019 год стане такім перадвыбарчым годам, а можа і выбарчым, калі ўсё ж такі спадобіцца кіраўніцтва краіны адны з выбараў, альбо парламенцкія, альбо прэзідэнцкія, перанесці на 19 год, як ужо гэта анансавала такую магчымасць старшыня Цэнтра выбаркама Лідзія Ярмошына. Тым не менш, пра тое, якія планы у кампаніі на будучы год і наколькі рэальна іх выканаць, ці гэта проста імітацыя бурнай дзейнасці, мы сёння і пагаворым з прадстаўнікамі «Гавары праўду». Адзін з лідараў кампаніі Андрэй Дзмітрыеў і кіраўнічка Дзяржынскай раённай арганізацыі «Гавары праўду» Марына Мокас. Добрый дзень, шановнае спадарства. Добрый дзень. Прывітанне. Давайте ад самага пачатку. І, можа быць, так я вот думаю, Марына, а вот у межах прэзентаванага плана дзейнасці ўсёй кампаніі ёсць нейкі такі вот кавалачак, які тычыцца менавіта вашай раённай арганізацыі? Вот вызначана, што вы будете рабіць у наступным годзе? Да, есть планы. Это у нас, мы хотим в следующем году, скажем так, благоустроить заброшенный парк возле Дзержинской центральной больницы. Он очень старый, заброшенный, там есть, боже мой, наверное, 1820 года захоронения, еще такие вот при князях. И вот мы хотим подключить архитекторов, археологов и благоустроить этот парк. Ну, такая добрая перадвыбарчая, можно сказать, дзейнасць. Андрей, ўсё ж таки, калі больш глобальна, скажем так, на дзейнасці падыходзіць, вот што плануе рабіць кампанія у усеагульным рэспубліканскім маштабе? Ну, я б тут сказаў, што, па-першае, прэзентавалі не толькі план, але ўжо і вынікі, якіх дамагліся вось за апошнія 3 месяцы. Я выдумаў, вынікі дзейнасці за 19 год? Нет, вынікі дзейнасці за гэтыя 3 месяцы, і ёсць што дасягнута на месцах, напрыклад, той самы Дзяржынскі, яны дабіліся, каб была нарэшце звярнула ўвагу там і на дзіцячую пляцоўку, ёсць заасфальтаваныя вуліцы. У Фаніпры, напрыклад, мы разам нават у выканкаме правялі грамадскія слуханні аб пэўных праблемах гарадскіх, то бок ёсць што паказаць. І гэта менавіта план по такім мясцовым дзеянням. Вот у Дзяржынску мы плануем правесці форум рэгіянальнага развіцця да канца гэтага года. Так, агулам ідэя вельмі простая, што яна як бы не наша, яна якая шмат патрэбніцца, што патрэбныя малыя перамогі, патрэбныя вынікі. Да? Мы ўжо казалі шмат пра дыялог, дзесьці ён атрымліваецца лепш, дзесьці горш, але наступны крок гэта вынік. Ну, бадай, што вялікі вынік, пакуль што чакаць нам тут не прыходзіцца, але людзі не чакаюць яго. Вялікі вынік у дадзеным выпадку мы пра што гаворым? Андрэй Дзмітрыеў, прэзідэнт Беларусі? Я маю на ўвазе такія вялікія змены. Ну, вось мы тут перад пачаткам эфіра казалі, напрыклад, пра тое, каб надаць нарэшце чырвона-беламу сцягу статус дзяржаўнай каштоўнасці. Да? То бок такія сапраўды зрухі. Культурныя хаця бы пачнем. Культурныя, эканамічныя, вялікія зрухі пакуль што выглядаюць складанымі, але ўсё роўна вельмі важна дэманстраваць грамадству магчымасць дамагацца вырашэння праблемаў разам з імі. І вось та ініцыятыва, якая называецца «Робім разам», якую мы сёння паказалі, што яна ўжо здолела зрабіць і што мы яшчэ хочам, яна менавіта на гэта і разлічана. Дасягаць выніку і уцягваць грамадства, уцягваць цалкам новых людзей у тое, каб яны самі адчувалі сваю моц праз аб'яднанне і праз атрыманне рэальных вынікаў сваёй дзейнасці. Марына, ну, Андрэй прафесійны палітык, скажем так, мягка. Да вас все ж таки пытанне. Вот скажите, вы шматдзетная маці. Навошта вам гэта вот усё? Хочу сказать вот что. Я же не только мама и председатель районной Тут нема ніякага там вот спробы прынізіць. Просто часу шмат займае там займацца дзецьмі.
Хватает и времени и на активность. Но, а кто, если не я? И у нас, ну, к примеру, в городе уже придумали мне хэштег «Мама Мокас». Мама города. Да, мама города. А дети в районе, где вот я проживаю, вот та же самая детская площадка, которой я сейчас занималась, дети называют меня заведующая детской площадкой. Тым не менш, я так разумею, вот паколькі вы былі кандыдатам у дэпутаты на мясцовых выбарах мінулых, все ж таки у палітыку хочаце ісці, ну, так как бы праявіць сябе ў палітыцы, скажем так. Чаму ўсё ж таки вот добраўпарадкаванне парка там ці скверак, тое, чым мусяць займацца гарадскія камунальныя ўлады? Чаму вы вырашылі ўзяцца за гэта, а не, ну, як некаторыя, скажем, там палітыкі змагацца за справядлівыя і супразрыстыя выбары там ці яшчэ што-нибудь глобальнае такое? Я просто хочу, чтобы наш город развивался. Процветал, развивался, чтобы были места, к примеру, куда пойти и отдохнуть. А это не один единственный парк. Или тот же самый парк возле больницы, там лежат больные, и куда им хочется выйти и посидеть в этом парке. А рядом озеро, посмотреть на лебедей. Вот почему бы это не сделать, если власти этого не хотят делать? Вернее, они знают, что это и есть проблема, но работать они не хотят. Ну, добра, вот вы звяртаецеся да жыхароў вашага города с ініцыятывай. Давайте вот мы тут организуем и проведем такое вот добраўпарадкаванне парка. Як вы думаете, что яны все ж таки вам откажут? А чему мы? Мы тут гроши платим коммунальникам, податки платим, хай яны займаются этой справой. Ці все ж таки як? Вот какую реакцию вы Нет, чекаете? сейчас мы ходили среди жителей, которые ближе всего относятся к этому парку, и все люди говорят, да-да-да, очень хорошая идея, было бы очень хорошо выйти в этот парк вечером посидеть, прогуляться с внуком, с детьми, подышаць более свежим воздухом. Ну добра, а мясцовыя ўлады як да гэтага ставяцца? Бо я часам ведаю, ёсць такая рэакцыя. Мы і самі не можам зрабіць, там грошай у нас няма на гэта, але і вам не дадзім, чаго вы будете лезці на наше поле. Нет, наши власти сказали, отличная идея, хотите, делайте, мы вам чуть-чуть поможем. Да, мы тут гроши сэкономим, а потом справаздачу дадим наверх, что вот мы тут зрабили. Ну, наверное, не крыўдна будзе? Ну, будет чуть-чуть обидно, но мы будем стараться делать это своими силами. Добра, а на наступные выборы, вот будут парламентские выборы в 19-м, а то, ну, в 20-м годе, пойдете? Нет. А что так? Нет, я пойду на местные выборы опять. Я хочу приобрести чуть-чуть узнаваемость и популярность. Ага, то есть спочатку да, таким, на таким мясцовым узроўні, да, а да, потом... Да. Чтобы люди знали, что мне можно доверять, что на меня можно положиться, что ко мне можно обратиться. И это будет не просто обращение, а это будет попытка решить проблемы. Ну, я думаю, вы правильно робите. Вот Андрей так само недаремно по министрах ходит. Он такую команду себе, видать, рыхтуе, збирает. Там есть кого собрать. Добра. Андрей, все ж таки, вот я веру ў тое, што ў Марыны атрымаецца, потому что гэта трэба і жыхарам мясцовым, і уладам трэба, ну, і ініцыятыва такая вот, як бы, для ўсіх і прыгожая яна. А вот ваши такія, больш глобальныя планы, вот наколькі ўсё ж таки вам дапамогуць у ваших планах, вот, те ж самые ваши походы до министра. Вот сходили-то вы до министра нового экономики. И что, вот, як вот с вашими планами это неяк звязывается? Ну, ведаеце, для чаго патрэбны такі дыалог? Ён выбудоўвае тое, што называецца базавы давер. Гэта не азначае, што мы там становімся адной камандай ці нават аднадумцамі, але гэта азначае, што мы разумеем, што можам размаўляць і абмяркоўваць сур'ёзныя пытанні. Не, вот я разумею диалог Марины с мясцовыми уладами. И она пришла и сказала, давайте мы зробим. Мы сказали, давайте, раби. Пошли люди зрабілі, а ваш диалог? Ну, вось мы, напрыклад, размаўлялі з міністрам, я толькі зараз там шмат тэмаў паднялі, і две тэмы распавяду канкрэтныя. Першая тэма – гэта слуханні ў парламенце па эканамічнай палітыкі ў краіне, і ён, в прынцыпе, падтрымаў гэта, так, і сказаў, што ён будзе звяртацца таксама, і ці калі мы будзем звяртацца, ён падтрымае наш зварот у эканамічную камісію, дарэчы, дзе прысутнічае Ганна Канапацкая, так, таму там я спадзяюся, што мы і там атрымаем падтрымку. Вось, і правесці такія слуханні, тым больш, што ёсць нагода, дэкрэт номер 7 адпрацаваў год, і трэба сабраць практыку і добрую, і кепскую, і прааналізаваць, што і як. І, напрыклад, другая тэма, гэта ў малых сярэдніх гарадах мы прапануем праводзіць такія штогадовыя фестывалі малога, сярэдняга, мясцовага бізнесу.
каб паказваць людзям, як пачынаць працу, што ў іх гарадах ёсць, так папулярызаваць увогуле саму ідэю міцубізіс. Ён таксама гэта падтрымаў. Таму насамрэч я хочу сказаць, што калі чалавек на сваім месцы хоча нечага дасягнуць, нават пры ўсіх зразумелых нам абмежаваннях, усё роўна можна знайсці пэўнае паразуменне. Але гэта вось што трэба разумець, што калі вы схадзілі адзін раз там да чыноўніка, нават калі ён нармальны, добры, усё роўна рухаць справу прыйдзецца вам. Так, і зноў-такі да яму тэлефанаваць, зноў-такі там знаходзіць падтрымку. І тут, калі ты кажаш, там, типа, горад падумаў, што, ладно, няхай зробяць, мы там впішам в справаздачу. Ну і добра, калі яны впішуць. Але тут самае галоўнае, каб горад все больш і больш прызвычаіўся да мыслі, маю на ўвазе адміністрацыя, што грамадства, у тым ліку, тут зараз там, грамадская арганізацыя «Гавары праўду», гэта партнеры. Мы не выконваем за іх працу. Гэта неправда. Мы разам з імі вырашаем пытанні. І гэта нармальны працэс. Мы не за іх робім і не просім за нас нешта рабіць. А разам, таму мы называем там робім разам гэтую акцыю. Да? Трэба кааперавацца. Бо шмат якія пытанні на месцах сёння не вырашыць. Напрыклад, з міністрам эканомікі мы размаўлялі пра пераразмеркаванне бюджэту. Бо калі сёння на зямлі застаецца 5% падаткаў, то чаго чакаць там ад такого горада, як Фанеполь, ці ад шмат такіх гарадоў? Там просто няма грошай. І што, вы думаеце, вот нават калі міністр падтрымае вас, вот вы разам з міністрам вырашыце гэтае пытанне? Мы думаем, што капля камень тушыць. Капля камень тушыць. Ты ходзіш, кажаш, паказваеш прыклады, размаўляеш, збіраеш падтрымку і ўнутры сістэмы, і грамадства. Ну, паслухайце, вось перад вамі сядзіць Марына Мокас. 2 гады таму, калі я ішоў на выбары, у гэтай акрузе, там не было нікога. Мы цалкам правезлі местную каманду. Зараз там цалкам ужо свая каманда. Гэта так працуе. Марына пачынала, там адна, там 3 чалавекі было ў Дзяржынскі, зараз там десятак чалавек. Вось так гэта працуецца, да? Ты збіраеш падтрымку, і ў пэўны момант, як мінімум да таго, што ты кажаш, пачынаюць прыслухоўвацца. Такім чынам, ўсё ж такі, вот вы думаеце, што ёсць нейкія рычагі ў вас для таго, каб паўплываць на змену сітуацыі? Ці нема? Канешне, ёсць. Ну, у чым яны? Ну, я разумею, калі ёсць свой дэпутат, хай у мясцовым там савеце, там ці ў парламенце, ці яшчэ што. Калі нікога няма, вот якія рычагі? Схадзіў, пагаварыў, дыялог? Найперш, дэпутат, гэта таксама мы бачым, што калі там карыстацца правільна, неправільна, то можа быць дэпутат, але нічога не можаш зрабіць. Але ўсё ж такі галоўным, мне падаецца, рычаг гэта выбудоўванне рэпутацыі. Калі мясцовая ўлада разумее, што ты прадстаўляеш не толькі сябе, але і за табою стаяць сапраўдныя людзі, і інтарэсы, якія ты прадстаўляеш, сапраўдныя, і калі яна разумее, што тое, што ты кажаш, не накіравана на разбурэнне дзяржавы, але ўсё роўна гэта тыя пытанні, якія трэба вырашаць, і ты проста прыходзіш з пэўнымі рашэннямі, крыху крок за крокам яны пачынаюць прыслухоўвацца да таго, што ты кажаш. А калі ты яшчэ, мы зараз вось што мы мяняем, на мясцовым узроўні? Мы кажам нашым актывістам, не толькі чакайце ад улады, але адразу зразумейце, што вы можаце зрабіць без улады. Мы перарвемся на невялічкую паузу, кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. З вами працуе Зміцер Лукашук, гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У мяне ў гасцях адзін з лідараў «Гавары праўду» Андрэй Дзмітрыў і кіраўнічка Дзяржынскай раённай арганізацыі «Гавары праўду» Марына Мокас. Слухайце, мы хутка вернемся. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы euradio.fm. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. 14:20. Добрый день. При микрофоне Лиза Кучаравая. Запрашаю на короткі інфармацыйны выпуск навінаў. Сёння ў Александра Лукашэнкі прайшла нарада аб праблемных пытаннях у сістэме аховы здароўя і кадравых прызначэннях. На ёй кіраўнік дзяржавы заявіў, што праблемы ў сферы аховы здароўя набылі такі маштаб, што проста новымі прызначэннямі абмежавацца нельга. Па словах Лукашэнкі, у мінулым годзе колькасць карупцыйных спраў у медыцыне вырасла ў 2 разы. У выніку за карупцыю ў медыцынскай сферы былі пачаты 95 крымінальных спраў, у іх фігуруюць дзесяткі мільёнаў долараў. Пад следства трапілі амаль 100 чалавек.
Тым часам праваахоўнікі затрымалі начальніка цыгарадзейскага цукровага камбіната Леаніда Штейна. Гэта адбылося ўвечары 7 верасня ў Гомельскай вобласці. Мужчына перавозіў 16 патронаў. На наступны дзень у яго адбыўся ператрус. Як піша партал тут.бюай, толькі ў гаражы Штейна ператрус ішоў 12 гадзін. У сейфах знайшлі склад баявой зброі, таксама зброю знайшлі ў кватэры Штейна і на яго працоўным месцы. Агулам знайшлі 19 адзінак баявой зброі, кулямёт, 2 аўтаматы, калашнікава ды вінтоўкі. Крыху пазней МУС абнародавала фота і відэа арсенала Леаніда Штейна. Дарэчы, акрамя начальніка цыгарадзейскага цукровага камбіната затрымалі яго прыяцеля таксама са зброяй. На нацыянальны конкурс кінафестывалю «Лістапад» пададзеныя 80 заявак. Пра гэта прадстаўнікі кінафорума Ігор Сукманаў і Мікалай Лаўрынюк распавялі падчас кінаснядання ў прэс-клубе. 25-й па ліку кінафэст пачнецца ў Мінску 2 лістапада. Падрабязнасці ўжо неўзабаве з'явяцца на еўрарадыё.фм. Заставайцеся разам з Еўрарадыё. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё, студыі Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова. У мяне студыі прадстаўнікі кампаніі «Гавары праўду» Андрэй Дмітрыеў і Марына Мокас. Мы працягваем гаварыць пра планы кампаніі на наступны год і ўвогуле пра тое, што можа грамадская супольнасць і палітычная сіла змяніць у нашай краіне з тымі нейкімі прыладамі і магчымасцямі, якія ў іх ёсць. Андрэй, мне ўсё ж таки цікава, ты шмат гаварыў пра тое, што вось у нас у планах там стратэгія невялікіх перамог і гэтак далей. Марына рассказала про тое, што яны ў наступным годзе плануюць добраўпарадкаваць цэнтральны там сквер. Ці вот гэтыя ўсе справы пасуюць структуры, якая ўсё ж таки мае палітычныя амбіцыі, выстаўляла свайго кандыдата ў прэзідэнты, выстаўляла сваіх кандыдатаў і на парламенцкіх, і на мясцовых выбарах. Перадвыбарчы год. Думаць трэба пра іншае, пра нейкія там фармаванне каманд, пра тых, каго будзеце вылучаць, шукаць, можа быць, нейкіх аднадумцаў сярод іншых структур. А вы гаворыце пра добраўпарадкаванне парка і пра дыялог з міністрамі і іншымі чыноўнікамі. Паглядзіце, калі казаць пра каманду, за вось гэтыя 3 месяцы праз вось гэтай мясцовую дзейнасць, па якую мы сёння прэзентавалі ў межах акцыі «Робім разам», да «Гавары праўду» далучылася каля 60 чалавек. Яны прыходзяць спачатку, каб вырашыць некае вось гэта невялічкае пытанне, разумеюць, што гэта зроблена, і пачынаецца іх далейшы шлях вось па ўжо лініі развіцця грамадскай супольнасці, мы іх уцягваем іх у адукацыю, тлумачым ім пэўныя рэчы. Таму гэта у тым ліку, канешне, і падрыхтоўка і мясцовых лідараў, бо паглядзіце, вось Марына Мокас. Сёння яна можа сапраўды вылучацца на кандыдаты ў парламент нават. Я думаю, што яна не горш бы, а то і лепш выглядала шмат такіх начальнікаў мясцовых, бо яна сапраўды дыхае тым, чым дыхаюць людзі. І за яе стаяць людзі, якія будуць збіраць подпісы з задавальненнем бясплатна. Яны зараз працуюць, яны валантэры там усе. Таму, канешне, гэта лепшая падрыхтоўка, бо гэта канкрэтныя тэмы. І ведаеш, Зміцер, вось калі грукаешся да людзей у дзверы, яны адчыняюць. Яны кажуць, а што ты зрабіў? І яны чакаюць адказу не пра нейкія неверагодныя рэчы. Мы там не ведаю, што зрабілі. А калі ты ім кажаш, я не ведаю, вось я у меня свой прыклад запусціў, дамогся, як паміж Фаніпалем і Мінскам пачаў ездзіць аўтобус, там маршрут. І ведаеш, што меня гэта здзівіла па шчырасці. Для шмат каго ў Фаніпале гэта стала значна большым дасягненнем, чым шмат якія там заслугі, размовы нават з міністрамі, ці тое, што мы там прасунулі указ па самазанятасці. Гэта ўсё далёка. А вось тут зразумела, значит, ты хаця б нешта можаш. Для мяне, вось для канкрэтнай маёга жыцця. Таму, калі мы кажам, напрыклад, пра парламенцкія выбары, а для «Гавары праўду» яны найперш прыярытэтныя,
то тое, што мы зараз робім, гэта фармаванне каманды мясцовых лідараў, гэта прыцягванне, гавары праўду, людзей, прытым мы робім усё, каб абараніць іх, каб яны не якім чынам, да, мы лічым амаральным сёння падставляць людзей, і людзі адчуваюць, што яны абаронены, дзейнічаючы пры гэтым на перамены ў Беларусі. Мне падаецца, што лепшай падрыхтоўкі да выбараў не можа быць. Вот, ведаеш, калі б на маім месцы сядзеў Анатоль Лябедзька, ён бы сказаў, ну і што? Вот што людзі за вами, што яны вот удзячныя вам за тое, што вы там парку добраўпарадкавалі, аўтобус пусцілі, а выбараў-то ўсё адно нема. Трэба змагацца за выбары, сумленныя і празрыстыя. Ну, так кожны робіць сваю справу. Анатолий Владимирович змагаецца за выбары сумленныя і празрыстыя, і там, дзе мы можам, мы там і разам распрацоўвалі, напрыклад, нашы людзі ўваходзілі ў камісію па распрацоўкі зменаў, мы шмат сустракаліся і з Ермошанай і давалі свае каментары да гэтага і падтрымліваем тое, што кажа АБСЕ, але гэта справа лідараў. Да, я пра гэта, канешне, кажу ў пэўных абставінах, але што да гэтага жыхару Фаніпаля, Дзяржынска ці нават яшчэ больш далёкіх рэгіёнаў? Мы сёння кажам вось пра што. Перамены ў Беларусі не могуць пачацца, пака гэтага не ўсведамляе, не хоча, не разумее большасць. А хто да большасці дойдзеш? Ты, я? Не. Марын і Мокас дойдуць да большасці. Але нам яны павінны для гэтага быць. Я хочу нагадаць яшчэ раз, я шоў у выбары. Гэта ж тут побач, Фаніпаль, Дзяржынск, Узда, там ніводнага фактычна апазіцыянера не было. Ніводнага і там некай грамадскай супольнасці грамадскай не было. Мы гэта проста пачалі адбудоўваць з нуля. А сёння у нас там некалькі дзесяткаў чалавек у Дзяржынскай раённай арганізацыі. Вось так і будуюцца перамены. Марына, чаму ўсё ж такі мясцовыя выбары прайгралі? Вот не было адпаведнай падтрымкі, былі яшчэ непазнавальныя, ці ўсё ж такі таму, што выбараў няма? Я думаю, что больше не была неузнаваемой. Потому что... Не отрымалась, извините. Потому что, ну, если считать по подсчетам голосов, у меня был мой оппонент. На одном из избирательных участков было 2 кандидата. И он прошел. Но за меня проголосовало только всего лишь 100 человек. Но сейчас я поставила себе цель к будущим местным выборам. Я не замахиваюсь на парламент. В 21-м будете? 21-м будете? Да, я не замахиваюсь на парламент, пока не замахиваюсь. Приобрести популяризацию, скажем так, узнаваемость. Завешали город своими плакатами, билборд поставили. Да нет, это не прокатит. Я хочу, чтобы люди мне научились доверять, потому что, как показывает сейчас практика, ну, обращаешься к депутату, ну он скажет: ну, а я не могу помочь тебе, ну нету денег, нет возможностей и нет желания. Вот, скорее всего, что последнее, у большинства нет желания помочь. А потом, когда будут выборы, вы скажете: так чему ж вы за меня не проголосовали? Вы что, меня не познаете? Я непознавальная? Познавальная. Так а чему? Ну, вы же сами все разумеете. Нет, я так не скажу. Даже если я и на следующих выборах не выйду в депутаты, я все равно продолжу свою активность, потому что это мой город, я в нем живу, я его люблю, и я хочу, чтобы он дальше развивался. А вы себя лічыце сами оппозиционером вот, ну, у себя у Дзяржынску? Чуть-чуть. И уся говори правду такая, чуть-чуть оппозиция. Нет, я чуть-чуть оппозиционером себя считаю. А «Говори правду» — это общественная организация. Ну некая не оппозиция. Нет, ни в коем случае не оппозиция. Так что ж вы, Андрей, нас подманывали? Рассказывали зараз, что вот зараз оппозиция, есть в регионах, мы пришли, и все, оппозиция з'явилась. Какая ж вы оппозиция? Бачиш, Дмитр, вось тут мы сутыкаемся з тым, а як людзі ўспрымаюць гэтае слово. І што сапраўды шмат хто зараз прыходзіць. Вось мы рабілі летні «Гавары праўду» у Стаўцовскім раёне, да, і там больш за 70 чалавек прыехала з усёй Беларусі на яго. 87. Так, вось. Марына просто была аднім з арганізатараў, так. І размаўлялі пра гэта з людзьмі. А гэта вельмі, да нас зараз далучаюцца вельмі іншыя людзі. Да, вось праз гэтую дзейнасць, гэта там вось автаслесарі, фермеры, бізнесмены, яшчэ нехта. І яны кажуць: а мы не хочам прыйсці в апозіцыю, бо ў іх усведамленне апозіцыя гэта ўжо толькі наўпроставае супрацьстаянне Лукашэнкі. І адзіная мэта апозіцыі гэта каб Лукашэнка не было. Больш ім нічога не цікава, людзі не цікавы, інтарэсы не цікавы. Я зараз не кажу
не будзем абмяркоўваць, чаму гэта так здарылася. Безумоўна, гэта і праз прапаганду, і праз тое, што апазіцыя доўгім часам сапраўды размаўляла і казала выключна пра Александра Лукашэнку. Але сёння шмат хто нас прыходзіць, кажуць, мы хочам перамену, мы хочам бачыць альтэрнатыву, мы хочам іншага жыцця для нашых дзяцей. Але мы не апазіцыя, мы альтэрнатыва. Так трэба ўлічваць вось такія меркаванні людзей. Яны не лічаць сябе ўлады, яны хочуць рабіць нешта самі, але пры гэтым яны не бачаць для сябе адзінай мэты жыцця, каб насаліць Лукашэнку ці там каб яго не было. У іх іншыя вось горад, месца, людзі, і на гэтым, канешне, будуецца гавары праўды вельмі моцна. Ну, вот, дарэчы, у тебе, да, будзе аргументы, калі там чалавека падыдзе, скажеш, вот, записывайся в «Говоры правду». Вы оппозиция, а ты раз там фото с министром экономики. Якая ж оппозиция? О, министр экономики со мной селфи рабіў, там, с Ярмошиной. Ну, ведаеш, мы зараз паглядзім, як будзе з гэтым урадам, бо тут уже не зразумела, хто будзе хутка большай апазіцыяй, да? Тут калі чытаем навіны і наконт адмовы ад крэдыту, і зразумела, што наперадзе велізарныя спрэчкі, у тым ліку з кіраўніком дзяржавы наконт таго, што ўсё ж такі трэба рабіць, каб эканоміка працавала. Мне падаецца, што сёння ў апазіцыі, калі мы кажам, што апазіцыя гэта меншасць, все ж таки найперш знаходзяцца тыя чыноўнікі, якія з клішнямі, з зубамі вцепіліся в тое, што ёсць, і не хочуць ніякіх пераменаў, бо яны ў татальнай меншасці, але, на жаль, у іх сёння рычагі кіравання краіны. Марина, все ж таки, палітычныя амбіцыі ёсць. Вяртаюся до этого пытання. Скажите, вот ці можна казаць, што вот я добра ўпарадкавала парк, і гэта вот плюс мне по мою палітычную карму. Ці не ўсё ж таки? Ці трэба ўсё ж таки больш там нейкую вот палітычную там агітацыю праводзіць сярод людзей, адукаваць іх? Нет, я думаю, что так не надо говорить, что вот я там благоустроила парк. Ну, благоустроила, ну и все. Мы также проводили субботник, когда мы зарегистрировали нашу районную организацию. В первые выпавшие выходные у нас был субботник. Мы чистили озеро, которое недалеко от этого парка находится. А хотя за этим же озером закреплены госструктуры. Ну и что? Ну я же не хожу на каждом шагу и не говорю, что вот я там чистила озеро. Это на благо всех делается. Ну чему? Вот зрабіў хорошее дело, похвали себе. А может, я хочу прийти туда с семьей отдохнуть? На то же озеро. Там лебеди плавают, там много чего интересного посмотреть. Рыбу половить. Так вы все ж таки больше громадский активист, чем политик. Да. Громадский активист. То есть, в принципе, такое и повинна быть вот деятельность «Говори правду». Может быть, заниматься громадскими проектами и не лезть в великую политику? Нет, должно быть 50-50, как говорят шведы. 50 на 50. Все ж таки покидают лидерам своим шанец. Але ведаеш, гэта у нас позиция внутри структуры, бо мы, и Марына гэта добра ведае, мы так и кажем. Мы кажем, вы на месцы павінны займацца сапраўднымі мясцовымі справамі. Палітыкай, палітычнымі пазіцыямі, гэтым займаемся, гэта агучваем, вось Тацяна Караткевіч, Андрэй Дзмітрыеў, мы гэта разам супольна абмяркоўваем, але вы займаецеся рэчамі, якія зразумелы і ў якія можна уцягнуць новую частку грамадства, да, і патлумачыць новай часткі грамадства. Не лезьце вы ў рэчы вялікія, якія вы і вырашыць не можаце, але сапсаваць сябе імідж ці напужаць людзей можаце. Тым не менш, «Говори правду» у тым ліку, апроч яшчэ адной структуры, называюць адбельваннікам рэжыму. Вот вы себе таким адчуваеце? Ёсць все ж таки адбельванне, такі эфект, ці не? Не, конечно, гэтага няма. Это... Ну, хто ж правду скажа, конечно. Бо мы... Ну, але мы ж ніколі не працавалі на мэты рэжыму, да? Мы ж заўсёды, насамрэч, проста іншым шляхам прасоўваем перамены. Вось мы кажам пра перамены на месцах. Мы вельмі шмат што робім, каб, напрыклад, пачалося ў краіне самакіраванне, каб людзі пачалі да гэтаму нефармальна ставіцца і ўлада, і оно рэальна пачало працаваць там. Якое будзе самакіраванне, калі няма адпаведна заканадаўства? Але ведаеце, вось я, напрыклад, зараз праходзіў практыку ў Брытаніі, там вельмі цікава сказаў чалавек, што перад тым, як мяняць заканадаўства і рабіць яго нават вельмі цудоўным, трэба спачатку назапасіць вельмі шмат добрай і негатыўнай практыкі. Калі сёння нават апазіцыя не
працуе з гэтымі тэрытарыяльнымі органамі самакіравання, не спрабуе іх арганізаваць, не спрабуе іх прасунуць. Мы не можам сёння сказаць, а як гэта ўвогуле працуе, то ад таго, што мы зробім яшчэ адзін добры закон, ну, мы можам сабе только ў карму сказаць, што мы гэта зрабілі, але на месцах гэта не будзе працаваць. У нас уже шмат добрых законаў, якія ёсць тут, і нават гэтая ўлада іх прыняла, але на месцы прыязджаеш, і яны не працуюць ні наконт малога сярэдняга бізнеса, ні наконт грамадскіх слуханняў і іншых. Таму ўсё ж такі мы сёння кажам, трэба на месцах самім спрабаваць гэта змяняць праз канкрэтную дзейнасць. І мне падаецца, што проста няма іншага шляху, і гэта якраз такі не адбелівае рэжым, а прымушае змяняцца найперш грамадства, а праз змену грамадства будуць мяняцца і чыноўнікі, ну і собственно, што такое рэжым? Да? Гэта людзі, якія там працуюць, якія пэўным чынам бачаць сітуацыю. Марина, раскрыйте все ж таки секрет. Вот Андрей рассказывал про то, что вот в регионах вот есть структуры, есть люди, але и Гайдукевич нам рассказывая про 1040 там сябров ЛДПБ, вот яких, правда, никто не бачил. Но тем не меньше, вот есть структуры, чи это вот Марина Мокас, ну и там две сябровки? Нет, я хочу сказать, что как приходят ко мне люди, как вот они становятся... Есть же и члены «Говори правду», которые видят мою активность, чем вот мы занимаемся. Я не призываю идти на пикет, я только вот, а давайте вот это сделаем. Есть жители, которые предлагают совместные какие-то вопросы, к примеру, предложения делают, что-то вместе решить. И вот когда люди вот видят все это, и они говорят, а я хочу к вам. А я хочу быть одним из вас, а я хочу тоже вам помогать, потому что мы делаем это для всех. Поэтому... Но структуры есть, тебя спрашивают? Да, структура есть. У меня своя структура. Ну, то есть вот сколько у вас детей? 5. Ого, целая структура. Это не структура, это молодежная организация. Ну, а теперь инсайт невеликий от Андрея Дмитриева. Президентские парламентские выборы. Ты кандидатом на каких пойдешь? Я на парламентских кандидатам пойду докладно. И, ну, а на президентские Тетяна? На президентские будзе вырашаць з'езд, але безумоўна, што «Гавары праўду» будзе выставляць свайго кандыдата. Мы не будем і не бачым сэнсу ні тут ні ў якіх там дамовах з кімсьці. Мы гэта абмяркоўвалі ўжо на некалькіх вялікіх буйных... То есть вы, як і ЛДПБ, не на ноч будзе сказана, самадастатковая структура? Ну, найперш, сапраўды мы рыхтуемся да таго, каб збіраць гэтых 100 000 подпісаў. Мы маем велізарны досвед, да? Можа, больше, чым тут усе астатнія арганізацыі. І як гэта складана, і што трэба змяніць. Але найперш мы бачым вось як, калі казаць пра супрацу. Па канкрэтных пытаннях, там, дзе нашы погляды супадаюць, мы гатовы супрацоўнічаць з усімі. Калі асабліва ёсць тэрмін, зразумелая мэта, але агульных кааліцый не патрэбна. У нас ёсць сёння тая мэтавая група грамадзянаў, з якімі мы працуем і для якіх мы працуем, і мы будзем іх прадстаўляць іх інтарэсы і на парламенцкіх выбарах, і на прэзідэнцкіх выбарах, каб яны чулі, што тое, што для іх важна, агучваецца і прасоўваецца наперад. Ну вот, як мінімум на адных выбарах прэзідэнцкіх, вот як я чуў адну з версій, менавіта Дмітрыеў сарваў перамовы па выбарах адзінага кандыдата ад апазіцыі. Гэтым разам, значыцца, такога не будзе, таму што вы не будете ні з кім там дамаўляцца. Дзякуй вялікі. Студыі для вас працаваў Зміцер Лукашук. Гэта быў сумесны стрым Еўрарада і Е-прамовы. Мы гасцямі сёння былі прадстаўнікі кампаніі «Гавары праўду» Андрей Дмитриев, Марина Мокас. Мы гаварылі пра планы гэтай грамадскай кампаніі на будучы год і пра тое, як ввогуле можна нечага дамагчыся, не маючы асаблівых рычагоў уплыву на мясцовыя ўлады і на чыноўнікаў. Дзякуй, слухайце Еўрарадыё. О 15 гадзіне у нас Павел Аракелян. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.